Аллилуйя! Христос Воскрес! Сапраўды Воскрес! Миловяныя браты і сёстры, вітаю ўсіх вас гэтым як жа знаным і чаканым праз усе народы прывітаннем, якое ў сэрцы веруючых уносіць надзею, умацоўвае веру і абуджае любоў, бо Ён, Христус з мёртвых паўстаў, паканаў смерць і перамог д'ябла. Перамога Христа запрашае нас у дарогу веры, заахвочвае спазнаць праўду, вядзе да жыцця не сілай і знішчэннем, але адвечнай Божай любоўю. Той любоўю, дзеля якой Сын Божы стаўся чалавекам і запрасіў нас на дарогу пакоры і дару з сябе, ажно да смерці, на крыжы, да самой адхлані. Адвечная міласэрная любоў Бога пранізвала мёртвае цела Езуса і перамяніла яе. Такім чынам, Езус не вяртаецца да зямнога папярэдняга жыцця. Ён увайшоў да хвалы Божага хвалебнага жыцця разам з нашым чалавецтвам. Браты і сёстры, любоў Христа адарыла нас надзеяй нашага з мёртвых паўстання, перамогі над злом і грахом, да свабоды, любові і добра. Няхай жа сённяшняя звестка аб змёртвых паўстанні нашага Пана Езуса Христа нанова адорыць нас адвечнай радасцю, а святло у Воскрослага пераменіць цемру нашых сэрцаў, каб мы змаглі верай, надзеяй і любоўю дзяліцца з іншымі і такім чынам больш Божым і людскім учыніць сённяшні збянтэжаны свет. Благословленных и радостных свят, дорогие братья и сестры, со светлой Пасхой Христа!